Я ж пачынала з масоўкі, разумееце? Потым іграла суддзіху тут, потым спявала курачку, такая песня вельмі важная такая у вясельным абрадавым свяце. Вось, так што, а 20 гадоў я ўжо іграю Мальвіну, разумееце? Так што таксама шмат было такіх момантаў, што асабліва, знаеце, як было прыгожа, калі пачыналася ўвертюра, калі быў оркестр у аркестровай яме, і гэта было такое свята, гэта такая ўзнёсласць, усе стаялі за кулісамі ўжо такія ў чаканні гэтай з'явы, гэтага свята. Вот так. Зараз таксама запісана, але тады, калі мы, маладыя дзяўчынкі, прыйшлі ў тэатр, гэта было, ну, наогул нешта такое неверагоднае, разумееце? Вы, здаецца, нешта яшчэ не зіграў, хочацца нешта такое асаблівая, але калі я гляджу і на свае, як кажуць, на свой шлях і думаю, боже мой, а пашчасціла, розныя рэжысёры таленавітыя, розныя нейкія вобразы цікавыя, розны матэрыял. І гэта заўсёды цікава, таму што, ведаеце, што артыст, ён, як кажуць, набывае вопыт ад ролі да наступнай ролі. І заўсёды трэба шукаць новыя прыстасаванні. І шукаць новы нейкі там голас можа падбіраць, і рухацца неяк па-іншаму. Тады ствараецца новы вобраз, і новая роля атрымліваецца. А глядач самы галоўны наш, як кажуць, суддзя і крытык і гэтак далей. Як гэта каб атрымалася. Кожны артыст ідзе на сцэну, ён хвалюецца, ён 100 разоў памірае. Але выходзім на сцэну, мы ажываем, разумееце як? І ўчора так было нешта складана і ўсё, але потым трэба было ісці на выставу, і там кветкі, і там ягоная такая энергетыка, жывая, жывога чалавека, і я пачынаю, як кажуць, з гэтага браць сабе здароўе, сілы з'яўляюцца, аптымізм нейкі паяўляецца. Надзея на тое, што ўсё цудоўна. Дзякуй Богу, мы жывыя, дзякуй Богу, што мы жывем і ў Віцебску, і ў Беларусі, і няхай Гасподзь храніць нашу зямельку, это наш зялёненькі гэты астравочак нас.